Поважаныя сябры, футбольны клуб «Слонім» 2017 працягвае дабрачынную акцыю у дапамогу на збор сродкаў для Тацяны Траян. Дарагія сябры, кожны з нас усім горадам мы можам трошкі дапамагчы Тацяне зноў стаць здаровай і ў першую чаргу здаровай мамай, маладой мамай. Сябры, памятайце, дапамога не бывае маленькай. Дзякуй. Гучыць дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь. Добрый день усім аматарам беларускага футбола. 11-й тур Макслайн першай лігі працягваецца ў Слоніме, дзе адзін з сенсацыйных лідараў нашага чэмпіянату прымае суседзяў па вобласці футбольны клуб «Астравец». Цікавае супрацьстаянне нас з вами чакае на мясцовым юнацтве, і можам мы адзначыць, што дзякуючы добрым вынікам вярнулася да Слоніма і устойлівая любоў заўзятараў. Многа людзей сёння на стадыёне. Ну і, дарэчы, перад матчам скажам, што каманда гаспадароў добрую справу робіць з пункту погляду нейкай дапамогі іншым сваім гараджанам, суседзям. Сёння, напрыклад, Слонім зрабіў дабрачынны збор маладой жанчыне Тацяне Траян, якой патрабуецца дарагая рэабілітацыя ў Кітаі, і 73 тысячы даляраў трэба сабраць на гэтае лячэнне, чым дапамагае сёння і футбольны клуб «Слонім» ужо не першы раз. Напрыклад, як мы даведаліся ў перапынку перад матчам, апошнім разам з дапамогай клуба і іншых гараджан у Слоніме сумелі сабраць 3,5 мільёны еўра на лячэнне маленькага хлопчыка Александра, які ўжо атрымаў патрэбную медычную дапамогу. Але ўсё гэта дабрачыннасць, гэта ўсё добра. Ну а мы першую чаргу тут сабраліся з нагоды футбола, з нагоды 11-го тура Макслайн першай лігі, які працягваецца ў нас у Гродзенскай вобласці. Адна сустрэча скончылася, ліда была мацнейшая за Оршу на выездзе 2-1.
Бумбрам зараз вядзе у Салігорска 3-2. Ну і вось Слонім Астравец, трэці матч гульнявога дня 11 чэрвеня 2026 выбачаюсь, 13 чэрвеня 2026 года. З'ездзілі мы ў мінулае, у пятніцу, у дзень адкрыцця чэмпіянату свету по футболе. Але ж 13 чэрвеня сёння у нас з вами. І будем глядзець мы за цікавым супрацьстаяннем паміж Слонімам і Астраўцом. Каманды па каціроўках роўныя. І сёння 90 хвілін за гэтым супрацьстаяннем за вами будзе сачыць каментатар БФФ Іван Міцкевіч. Хуценька прабежымся па складах, па судзейскіх брыгадах, але адзначым мы, што сённяшняе супрацьстаянне для каманд будзе 9-м агулам у межах першай лігі. І наступная сустрэча у Астраўцы дазволіць адзначыць камандам юбілей супрацьстаяння у 10 гульняў. Апошні раз Слонім перамагаў сваіх супернікаў у 2024-м, якраз тут, на юнацтве. Тады Артур Чуйко, Артём Толкін адзначыліся галамі ў складзе Слоніма. Арсень Жукоўскі забіў у складзе Астраўца. І што цікава, Артур Чуйко і Арсень Жукоўскі зараз разам абараняюць якраз слонімскія колеры. Ну, Артём Толкін гуляе ў іншым клубе першай лігі у Слуцку. Ну, а мы хуценька будем звяртацца да складаў каманд, да афіцыйных асобаў. І зробім гэта, каб далей нас нічога не адрывала ад цікавага футбольнага матча, за якім вы можете пасачыць на YouTube-канале АБФФ. Пачнем з гаспадароў. Футбольны клуб Слонім. Денис Міцкевіч, галкіпер, першы нумар на яго цішоцы. У поле яму дапамагаюць 5-й Дмітрий Вячорка, ён з капітанскай павязкай, 8-й Роман Мушулов, 10-й Павел Аленчаў, 11-й Вячеслав Попава, 12-й Иван Сёмин, 14-й Максим Ткацевич, 15-й Александр Чиш, 20-й Артем Гладько, 23-й Максим Клунок, 66-й Кирилл Круторошкин, Сергей Подрецкий, галоўны тренер футбольнага клуба Слонім. Што тычыцца Астраўца, Іван Геннадьевич Мігаль, галоўны тренер футбольнага клуба Астравец. І наступны яго выбар на гэтую гульню. Іван Фролов, галкіпер, нумар 1 на яго цішоцы. У поле яму дапамагаюць 4-й Данила Пруднік, 7-й Ілля Зайцев, 10-й з капітанскай павязкай Кирилл Гончарик, 13-й Ягор Кудзінаў, 14-й Іван Мокшин, 15-й Александр Котляров, 18-й Роман Давыскіба, 19-й Ягор Міхей, 20-й Герман Жарнасек, 88-й Мікіта Якімович. Судзейская брыгада у нас сёння амаль прадстаўляе цалкам Мінск. Дмітрий Дмітрыяў, галоўны рэферы менавіта са сталіцы, хаця нарадзіўся гэты рэферы ў Фаніпалі, у прысталічным рэгіёне. Яго асістэнт Дмітрий Жук з Мінска, Сергей Васілеўскі са Смаргоні, 4-й арбітр Кирилл Тачоны Смаргонь, Кирилл Тачоны Слонім і інспектор сустрэчы Дмітрий Доля Ліда Гродна. Вось такая у нас вось такі пералік афіцыйных асобаў. Ну і першы стандарт у нас каля варот Слоніма будзе падавацца, Астравец будзе выконваць вуглавы. Ну і калі не паспелі пазнаёміцца, Іван Міцкевіч, каментатар БФФ, з вами на гэтай 90 хвілін. Будем сачыць за першым стандартам каля варот гаспадароў. Ну і невялічкая заміначка у нас, бо болбой не паспелі збегаць за мячом. Праз розыгрыш гуляюць астраўчане. Котляров спрабуе падаць у штрафную, блакуецца гэтая спроба, і вось удар здалёк, але ж ідзе мяч міма створа. Дарэчы, што тычыцца Слоніма, то Денис Міцкевіч сёння займае месца ў воротах. Як нам давялося даведацца, Андрэй Агапаў, які сёння знаходзіцца ў запасе, учора атруціўся і сёння проста не паспеў аднавіцца. Што тычыцца, дарэчы, Слоніма, трэба можна заўважыць, што не такая вялікая лаўка запасных. Вось Денис Міцкевіч упершыню у гэтым матчы уступае ў гульню, кулакамі мяч выбіваючы. Ну і можам мы па першых хвілінах заўважыць, што Астравец больш актыўны, больш прэсінгуе суперніка, спрабуе ствараць моманты па першых хвілінах. А Слонім пакуль што вымушаны дзейнічаць бліжэй да сваіх варот. Што тычыцца Астраўца, то Глеб Крыцоў працягвае аднаўляцца ад пашкоджання. Вярнуўся ў заяўку Александр Федосенко, які прапускаў матч з БТ-2 праз мікрапашкоджання. І таксама матч сёння прапускае нападаючы Радзіон Мядзведзеў. У яго таксама пэўныя праблемы са здароўем.
Ну, у нас тым часам разганялася, здавалася, па атака гаспадароў, але выпусцілі мяч сланімчане па-за межы поля. Аут на карысць астраўца Івана Фролова, выхаванца дынамаўскай школы, дынамаўскай акадэміі, ураджэнец Полацка. Уводзіў мяч у гульню, распачынаючы атаку сваёй каманды. Паляцела па трыбунах жоўта-сіні самы моцны, падтрымліваюць сланімчане сваіх, але ж можам мы заўважыць, што такое пачуццё, што да свайго рэкорда ў амаль 2000 гледачоў Слонім сёння не дацягнецца. І у нас яшчэ адзін аут, актыўна астраўчане выкарыстоўваюць край, дзе дзейнічае Ягор Кудзінаў. Дарэчы, упершыню за нават 3 апошнія сустрэчы Кудзінаў з'яўляецца ў старце, прычым з'яўляецца там, дзе быў любімы, забіваў многа. І, дарэчы, апошнім сезонам Ягор Кудзінаў якраз лепшым бамбардзірам Слоніма стаў, 7+4 па сістэме гол плюс пас. Ну і перайшоў у іншы клуб Гродзенскай вобласці. Сёння, прыехаўшы ў Слонім ужо ў зялёна-белай цішотцы, Кудзінаў на краі з мячом, аддае перадачу ніжэй. Але там Герман Жарнасек не здолеў разагнаць атаку. І вось спрабуюць сланімчане праз далёкі закід выйсці з абароны, але ж там Даніла Пруднік, абаронца, які добра ведае, што такое вышэйшая ліга, выхаванец мазырскага футбола. Ну, у нас мяч сыходзіць па-за межы поля, аут на карысць Слоніма. Паназіраем мы за гэтым стандартам. Ну і нагадаем усім, што за гэтым матчам можна сачыць на YouTube-канале АБФФ. Заходзьце да нас і паглядайце за цікавым футболам. Паралельна у нас у вышэйшай лізе Баранович з Мінскам гуляе тут непадалёк. І бачым мы, што амаль 230 гледачоў ужо сабралася на нашай онлайн-трансляцыі. У нас тым часам Дмітрый Дмітрыеў упершыню, здаецца, у гэтым матчы ўключае свой свісток. І будзем сачыць за тым, як Слонім пачынае гульню пасля стандарта. Міскевіч. Малады галкіпер, выхаванец гродзенскага Нёмана, які адзначыўся мінулым сезонам, дарэчы, у матчы супраць роднай каманды ў Кубка Беларусі. Тады Міскевіч у гульнявы час узяў пенальці, здаецца, ад Паўла Савіцкага, калі я ўсё добра памятаю. І пасля нічыей у асноўны час ужо ў серыі пенальці Денис Міскевіч стаў сапраўдным героем, двойчы сваю каманду выратаваўшы і прынёсшы ёй месца ў 1/8 фінала Кубку Беларусі, дзе Слонім згарэў чэмпіёну Беларусі, дзеючаму віцебскому МЛ з лікам 1-8. Ну, ўсё ж такі розніца апошняй каманды першай лігі і першай каманды вышэйшай, ну, агромністая. Калі супраць цябе там майстры, якія за зборную гуляюць, выходзяць, ну, гэта проста для слонімскіх хлопцаў добры арыентыр. Становішча па-за гульнёй фіксуе Сергей Васілеўскі, смаргонскі рэферы. І Денис Міскевіч будзе ўводзіць мяч у гульню. Усё больш і больш становіцца нас на трансляцыі на YouTube-канале АБФФ 245 гледачоў, апошняя лічба, якую я бачу. Ну і нагадаем, што генеральны спонсор першай лігі і нашай трансляцыі гэта букмекерская кампанія Макслайн, якая цікавыя бонусы сваім гульцам, як старым, так і новым, прапануе таму, як кажуць у дывізіі кампаніі, круці гусей. Ну а мы будем назіраць надалей за нашай гульнёй. Паляцеў мяч кудысь туды да плоту стадыёна. Ну і болбоем тут на слонімскім юнацтве не вельмі проста. З двух бакоў трыбуны таксама невялічкі плотик вакол стадыёна. І трэба далёка абыходзіць, каб дайсці да мяча, які далёка паляцеў. Слонім ці не ў першы раз пераходзіць у сваю атаку на першых хвілінах. Ідзе ў нас якраз хвіліна нумар 9, якая сканчваецца. І парушэнне правілаў фіксуе Дмітрый Дмітрыеў з боку слонімскага футбаліста. Ляжыць на газоне хтосьці з астраўчан.
На гэтым краі Іван Мокшин знаходзіцца у нас на супрацьлеглым. Ілля Зайцаў. Ну і зараз Алексей Шохан, доктар футбольного клуба «Астравец», уступае ў гульню. Каб, да рэчы, не спатрэбілася зараз замена. Жорсткавата. Гаспадары з гасцямі абыходзяцца па гэтым часе. Але, як мы бачым, напрыклад, па першых сустрэчах чэмпіянату свету суддзі ўсё больш і больш пільна сочаць менавіта за гэтымі кантактамі. Напрыклад, узгадваем матч адкрыцця паміж Мексікай і Паўднёва-Афрыканскай рэспублікай. Там адразу 3 чырвоныя карткі, прычым 3 прамыя былі прадэманстраваны ў матчы. Гэта, конечно, не рэкорд, а рэкорд быў калісьці у расійскага рэферы Валянціна Іванова, які 4 прамыя жоўтыя карткі даваў футболістам. Ну і вось Ілля Зайцаў з невялічкімі праблемамі з галінастопам выходзіць па-за межы поля, прыкульгвае і рыхтуецца з'явіцца на полі. І вось так нацянькі праз бліжэйшую кропачку Ілля вяртаецца ў гульню. Усё з ім добра. Ну, а у нас тым часам валодае мячом Іван Фролоў. У рукі ён забірае, не дазваляючы Вячеславу Папаве нічога стварыць. Да рэчы, Папава гэта адно з галоўных адкрыццяў сезону 2026. Калі казаць пра гэтага хлопца, што яшчэ некалькі гадоў таму ён у мінскім дывізіёне за серабранку Волат гуляў у другой лізе, асабіста нікому не быў патрэбны на дывізіён вышэй. І, да рэчы, Папава нават у Слонім праходзіў праз прасмотр. У той Слонім, які не ідзе разам з Луцкам уверху турнірнай табліцы, а ў тым Слоніме, які перамагаў раз у паўгода. І вось Вячеслав Папава ў сезоне 2026. Гэта сапраўднае адкрыццё ўсёй першай лігі. Ну, Слонім славіцца сваім майстэрствам, знаходзіць такіх цікавых гульцоў. Мы Ціта Йормі узгадваем, які да Нёмана дарос. І многіх розных іншых хлопцаў. Але ж вось цяпер Вячеслав Папава. Гэта, магчыма, адно з галоўных адкрыццёў. Таксама Павел Аленшаў, расійскі флангавы нападаючы, паўабаронца. Ну і таксама Раді Емліханаў, які сёння ў нас прапускае гульню праз перабор жоўтых картак. Раді Емліханаў, выхаванец акадэміі маскоўскага «Дынама» Чартанова. І прыехаў ён вось на Беларусь. Гуляць і стаў адным з лідараў Слоніма, адзін з самых найнебяспечнейшых футбалістаў у Беларусі з пункту погляду стандартаў. Але ж сёння Раді Емліханаў не можа прымаць удзел у гульні. Ён сёння раздае аўтографы на трыбунах. Ну і вось у матчы у Салігорску, дзе Слонім саступіў 0-1, Раді Емліханаў 4-ю для сябе ў сезоне жоўтую картку зарабіў. Тым часам Слонім у сваёй атацы. І працягваецца гульня ў нас праз парушэнне правілаў. Да рэчы, 4-2. Валерый Патароча робіць лік у матчы, які ідзе ў нас паралельна паміж Бумпрамам і Салігорскам. А 16-й у нас пачынаюць Маладзечна і СКА, 17-й Вална Асіповіча, 19:30 Юнікс Лапс Луцк. Вось такая праграма сённяшняга гульнявога дня. Пасля гэтага стандарта зазірнем і ў заўтрашні дзень, што, як мы добра ведаем, не кожны можа рабіць. Слонім зарабляе момент, удар па варотах, і удар ідзе у сетку са знешняга боку. Ну а што тычыцца наступных гульняў, то заўтра 3 каманды дублі вышэйшай лігі гуляюць. Гомель-2 будзе прымаць Ніву Здоў без нас, Маргонь будзе прымаць Мінск-2. Ну а 17-й у нас будзе беларуская класіка з нумарам 2, БАТЭ-2, Дынама-2. Вось такі у нас план на выходныя. Тым часам больш актыўна ўключаецца Слонім у гульню. Перацярпелі яны, ператрывалі добры пачатак у суперніка і пачынаюць самі штосьці спрабаваць стварыць каля астравецкіх варот. Ну і нас, да рэчы, цікавая з'ява на Слонімскім стадыёне. Не бачу я усіх, канешне, але ў нас такое пачуццё, што ў нас Бол Йорлс сёння на гульні. Агулам
Вось якраз з нашай броўкі дзве дзяўчынкі падаюць мячы. Тым часам Мікіта Якімовіч мог збягаць 1 на 1, але ж там добрая перадача на Дениса Міскевіча. Міскевіч адразу праз закід у цэнтр гуляе. Завалодаў мячом Слонім. Ёсць варыянт разгарнуць атаку. Вячорка адгуляўся на абаронцу. Гэта Кірыл Крутарошкін. Менавіта ён сёння замест Раді Емліханова дзейнічае. Ну, Крутарошкін гэта абаронца, якога слонімскія заўзятары добра ведаюць. Зноў жа Вячорка будзе ў мяч уводзіць у гульню. Ну і невялічкае непаразуменне паміж дзяўчатамі, якія мячы падаюць. Адразу два футбольных снарады яны адправілі на поле. Жарнасек наперад выносіць не вельмі дакладна. Сланімчане на падборы. І вось, здавалася б, дапрацоўваюць астраўчане у барацьбе. Але сыходзіць мяч, і гэта аут на карысць астраўца. Зайцаў будзе мяч уводзіць. І адпраўляе Ілля гэты самы мяч наперад на Кірыла Ганчарыка, але Ганчарык не вельмі ўдала падсеў. І яшчэ адзін аут на карысць астраўца. Ну, у нас хлопчыкі на трыбунах дзяўчатам дапамагаюць. Вось такі джентльменскі горад. І яшчэ адзін аут на карысць зелёна-белых. Здаецца, у адной кропцы у нас зараз гульня праходзіць. Якімовіч скінуў на Зайцева. Зайцев наперад, не даходзіць перадача да Ганчарыка. Там Вячорка. Спрабуе аддаць перадачу, але Мікіта Якімовіча мяч сыходзіць. Па-за межы поля гэта аут на карысць Слоніма і магчымасць выйсці з абароны. Магчымасць штосьці прыдумаць. Дарэчы, дуэль двух маладых трэнераў. Сергей Падрэцкі, Іван Мігаль. Адпаведна, у гаспадароў гасцей. І калі Сергей Падрэцкі гэта мясцовая легенда, чалавек, які дагэтуль гуляе за Слонім 2 часамі, то Іван Мігаль буйную частку сваёй кар'еры аддаў барысаўскаму БАТЭ, папрацаваўшы нават з асноўным складам. У нас тым часам Александр Чыш перадачу выразаў у штрафную. Дарэчы, калі Ягор Кудзінаў са Слонім у Астравец пераехаў, то Александр Чыш у свае часы ўзімку адмовіўся ад трансферу, працягнуўшы пагадненне са Слонімам. Бо непаразуменне было, што ж будзе з камандай, якая заняла апошняе месца у турнірнай табліцы першай лігі сезона 25, але сланімчане гэтыя часы не вельмі хочуць успамінаць, пакуль каманда ідзе у зоне прамога выхаду у вышэйшую лігу. Тым часам Ганчарык. Удар здалёк. Міскевіч прымае. Александр Катляроў прабіваў. І Дзяніс Міскевіч мяч забірае ў рукі. Александр Чыш дачакаўся ўсё ж такі, што будзе з клубам, і працягнуў пагадненне са Слонімам, застаўшыся. Хаця Астравец прапанаваў яму варыянт, як мінімум, прыехаць на прагляд з далейшым магчымым падпісаннем кантракта. Але ж Александру Чыжу вельмі падабаецца ў Слоніме, ён вырашыў працягваць кар'еру там, дзе ўсё вядома, там, дзе усе вядомыя. Ну, а Ягор Кудзінаў абраў для сябе новы выклік. Быў ён на праглядзе ў Unix Labs, там штосьці не склалася, і пасля Юні Ягор Кудзінаў пераехаў менавіта ў Астравец. Пакуль што не так усё ідзе добра, як ішло ў Слоніме, пакуль Кудзінаў часцяком гэта джокер. Но у нас тым часам атака астраўца. Катляроў, прастрэл. Якімовіч зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Спрабаваў тут прыгожа пятачкай Мікіта Якімовіч завесці, але ж малады нападнік, выхаванец мазырскага футбола, таксама адразу 4 чалавекі ў складзе астраўца звязаны менавіта з адной з двух беларускіх сталіц Палесся. Не будзем мы спрачацца з заўзятарамі з Пінску. У нас зараз Дзяніс Міскевіч ратуе сваю каманду. Слонім ляціць у сваю атаку, але ж там Іван Фролоў не дазваляе Паўлу Аленчаву мяч дагнаць. Але ж вось Аленчаў яшчэ адно адкрыццё. Расійскі нападаючы можа гуляць і як паўабаронца, але зараз Александру Катлярову вопытнейшаму барацьбу прайграе. Фролоў. Адгуляўся ён на Даніла Прудніка.
Жарнасек. Ляціць наперад, трымаюць яго там за цішотку. Жарнасек прайшоў, аддаў на якраз Кудзінова. Кудзінаў у цэнтр змясціўся, пакінуў край на Александра Катлярова. Вось удар здалёк ад Романа Давыскібы. Але ж мяч ідзе вышэй за браму. Адбыўся у нас, як кажуть, на чемпіонаті свету Hydration Break. Перарыўчык на вадапой для каментатараў. Ўсё ж такі, хаця і перадавалі ў Слонімя дождж, але такая вось, ведаеце, як кажуць на Беларусі, пагода стаіць зараз у Слонімі. Гэта не з пункту погляду надвор'я, гэта з пункту погляду, калі надвор'е такое добрае. У нас тут невялічкія аблочкі лятаюць над стадыёнам, сонейка свеціць. Ну і сапраўдная вось такая летасняя пагода стаіць на Беларусі. Хаця і халадала, хаця і былі дажджы. Вось зараз астраўчане памыляюцца пры выхадзе з абароны, але Герман Жарнасек дапрацоўвае за ўсіх. І аут на карысць сваёй каманды зарабляе. Тут і Даніла Пруднік, і Ілля Зайцаў разам памыліліся, але Герман Жарнасек, чалавек, які апошнім турам лепшым абаронцам першай лігі стаў у 3 адразу дысцыплінах, за сваю каманду дапрацаваў як трэба. Ганчарк скідае на Якімовіча. Якімовіч прапускае на Катлярова. Катляров шукае варыянты. Александр. І вось зараз добрая, моцная перадача, але Катляров не прымае. І да Дениса Міскевіча мяч даходзіць. Моцны закід. І Ілля Зайцаў з гэтым закідам спраўляецца. Вячорка на падборы. Закід у бок Папавы. Мокшын на Жарнасека. Рызыкавана даволі. Ну і вось у нас, дарэчы, бачым мы, што агулам Ягор Кудзінаў і Александр Катляров памяняліся краямі. І цяпер супраць Александра Чыжа Ягор Кудзінаў дзейнічае, з якім, дарэчы, апошнім сезонам дзяліў край у Слонімя. Паглядзім, для каго гэта добра, пакуль ляжыць у нас на газоне. Адзін са сланімчан. Астраўчане па фэйрплейнаму мяч выбіваюць па-за межы поля і дазваляюць суперніку узняцца на ногі, працягнуць гульню. Ну і вось наш матч працягваецца. Слонім таксама суперніку мяч аддае. Гэта ўсё вось базавыя гісторыі павагі, базавыя гісторыі футбольнага братэрства. Ну і усе хлопцы, усе 22, хто выйшлі на поле, яны разумеюць, што ўсе яны робяць адну справу, хоць у розных колерах, у розных камандах, але ж у першую чаргу важна здароўе, ці ты жоўта-блакітны, ці ты зялёна-белы, але ж ты у першую чаргу футбаліст і чалавек. Ну, у нас тым часам зноў жа даходзіць мяч да галкіпера Астраўца Івана Фралова. Той наперад выносіць. Катляров паскараецца супраць яго Міскевіч. Міскевіч няўдала выбівае і дапрацоўвае зараз яго партнёр Дмітрий Вячорка. І прычым Міскевіч выбіў мяч у твар свайму жа абаронцу. Зноў жа патрэбная паўза. І зноў жа астраўчане гэту самую паўзу дадуць. Вядома ўжо склады на наступную сустрэчу у маладзечне. Але гэтую справу мы пакідаем заўзятарам маладзечны СК. Праз 35 хвілін будуць яны распачынаць у маладзечне на гарадскім. Ну і калі жадаеце, у нашым перапынку далучайцеся таксама і да той трансляцыі. А у нас тым часам далёкі закід з аўта. Якімовіч скідае на партнёра. Дададзеная скидка ўжо на Якімовіча. Якімовіч прабівае па варотах, але робіць гэта вышэй. Дзяніс Міскевіч будзе мяч уводзіць у гульню ад сваёй брамы. Пакуль што ў нас
Неяк бліжэй. Да. 100% моманту былі госці, але і гаспадары. Добры футбол дэманструюць пакуль, што такая вось роўная гульня у нас з мінімумам падыходаў. Не тое, што да ўдару, але да варот. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё ж такі абласное дэрбі. Матч двух каманд, якія знаходзяцца ўсё ж такі па розных баках гарадзеншчыны, але ж ўсё ж такі ў адным рэгіёне. Ну, і зараз Ягор Міхейкер і Ганчарык адзін аднаго не зразумелі. Але ж хлопцы адзін перад адным выбачаюцца, штосьці сябар тлумачаць. І будуць выпраўляцца за гэтую памылку. Жарнасек прыбягае на край абароны, дапамагае сваім партнёрам, выбівае мяч па-за межы поля. Тым часам Папава не здолеў мяч апрацаваць, выбіў яго зноў жа па-за межы, і ля зайцаў рыхтуецца у нас да свайго стандарта. Глядзім далей. Якімовіч скідае на партнёра, там Ганчарык не зачапіўся. Міхей да Выскіба. З мячом Роман аддае на Катлярова. Вось два хлопцы, якія добры досвед, больш за 100 матчаў вышэйшай лізе маюць на кожнага, прычым не на дваіх. І зараз Александр Катляров спрабаваў выразаць на Мікіту Якімовіча перадачу. І ля зайцаў у барацьбе да апошняга ляжыць на газоне абаронца. Патрапілі яму ў твар. Ну і Павел Аленчаў вядзе барацьбу, але ж самому Павлу Аленчаву насамрэч за гэты момант можна было б даваць жоўтую картку. Адмахнуўся ён у суперніка. А на чэмпіянаце свету за падобны эпізод мы ўжо чырвонае бачылі. Але ў Беларусі суддзі не так часта цягнуцца ў кішэню, як тыя ж суддзі з Бразіліі. Таму у нас стандарт на карысць Слоніма. Александр Чыш, Дмітрый Вячорка каля мяча. Чыш адпраўляе яго у штрафную бок Крутарошкіна. Яшчэ одна падача. Крутарошкін прабівае па воротах. Адбіваюцца астраўчане. І вось першы небяспечны момант для гаспадароў поля у гэтым матчы. Зноў жа Вячорка на падборы. На Чыжа выбівае дакладна. І разганяецца ў сваёй атацы Слонім. Папава атрымлівае перадачу. І выбіваюць зараз астраўчане ў бок Александра Катлярова. Катляров паскараецца, але ж разам з Дмітром Вячоркам выбягаюць па-за межы поля. І у нас з вами Дмітрий Вячорка будзе ўводзіць мяч у гульню. На Аленчава спрабуе. Аленчаў цягне за цішотку Ілю Зайцева. Сур'ёзная дуэль у нас тут вымалёўваецца на краі. Але пакуль Дмітрый Дмітрыяў прабачае ўсе дзеянні расійскага 10-га нумара. Ну і зараз арбітр падказвае Дмітру Вячорку, што занадта ты ўжо збег далёка. Вячорка адгуляўся з партнёрам. Наперад закід. Там Жарнасек першы на мячы. Яшчэ і становішча па-за гульнёй зафіксаванае. І рыхтуецца Іван Фралоў распачынаць гэтую атаку сваёй каманды. Фралоў мякенька так наперад. Збівае там з ног Мікіту Якімовіча. Даходзіць мяч да Міскевіча. Міскевіч адразу на бліжэйшых да сябе абаронцаў. Астравец у прэсінг не вельмі актыўна ўключаецца. Разумеюць хлопцы, што можа Слонім і выбіць. Будзе разрыў у лініях. Але пакуль што слонімчане праз кароткі пас спрабуюць выйсці. І
Знову ж аут на користь Астраўца. Зайцаў. Закидывая наперад у бок Якимовича. Якимович з мячом не сустракаецца. Міхей. Выйграе паветра, але робіць гэта для суперніка. Зайцаў зноў жа супраць Аленчава. І аут на карысць Слоніма. Павел Аленчаў і Ілля Зайцаў, ну нічога ўжо просто не цураюцца ў барацьбе адзін з адным. Разумеючы, што Дмітрый Дмітрыў многа будзе менавіта гэтай пары дазваляць. Але, ну, не вось такое. Вячорка, ніжэй на Крутарошкіна. Крутарошкін. Туды на дальні край, дзе Клунок дзейнічае. Нават не Клунок, Артем Гладько. З мячом сустракаецца. Перадача моцная наперад. Спроба за спіны закінуць у бок Чижа. Александр Чиж, але там Іван Фролов выходзіць і мяч у рукі забірае. Прайграў зараз дуэль Іван Мокшин свайму суперніку. Ну і будзем мы прыглядаць за спробай Астраўца выйсці з абароны. Слонім аддае Астраўцу мяч, спрабуе знайсці сваё шчасце ў гэтых хуткіх атаках. Ну, у нас тым часам больш за 350 чалавек ужо на нашай трансляцыі. Пры тым, што гуляецца вышэйшая ліга. Прычым, што непадалёк у Барановічах, ну, гэта неблагія лічбы. Астравец тым часам сваю атаку разгортвае, але ж не даходзіць перадача да нападнікаў. Ну і вось Слонім. Перавод на супрацьлеглы край на Аленчава. Але там Ілля Зайцаў і парушае Павел Аленчаў правілы. Супраць свайго апанента. Гэта стандарт на карысць Астраўца. І Павел Аленчаў, які парушыў, сам жа і ахвяраваў. Небяспечная гульня ад 10-го нумара Слоніма, зафіксаваная арбітрам. Імкнуўся Аленчаў згуляць у мяч, но патрапіў нагой па суперніку. Гэта небяспечная гульня, пакуль што без жоўтай карткі. Але ж трэба Паўлу Аленчаву ўсё ж такі быць больш уважлівым і ўсё ж такі больш паважаць здароўе супернікаў. Жарнасек. Моцным закідам спрабуе Якимовича знайсці, не атрымліваецца. Падбор за Слонімам, гэта Сёмін. Той ніжэй на Крутарошкіна. Крутарошкін далей на Міскевіча. Міскевіч. Моцны вынас, але ж ідзе мяч па-за межы поля. Ну і таксама слонімскія заўзятары да нас на трансляцыю падцягваюцца. Цікава, шаноўнае гаспадарства, но чаму вы не на стадыёне? Добры суботні дзень, усё ж таки разумею, што хтосьці можа быць на працы, хтосьці можа быць не ў горадзе. Але ж калі ёсць магчымасць, трэба на сваю каманду заўсёды прыходзіць, падтрымліваць, хлопцам гэта заўсёды прыятна. Ну, у нас тым часам спрабаваў Астравец выйсці ў атаку. Максим Клунок у падкаце спыніў Мікіту Якимовича. І зноў жа стандарт на карысць Слоніма. Пакуль што у нас усё даволі роўна. Ну і лік на табло таксама не адкрыты. Жарнасек збівае з ног Романа Мушулова, парушае правілы. Ну вось зараз Артем Гладько з мячом сустракаецца. Крутарошкін. Наперад гуляе. Там Зайцаў. Включаецца і Вячорка в атаку сваёй каманды. І вось даходзіць перадача да Романа Мушулова. Супраць яго Ілля Зайцаў дзейнічае. Мушулаў здолеў перадачу аддаць. Працягваецца атака Слоніма. Ніякага парушэння правілаў у тым падкаце не было. Клунок на падборы. Гуляе на партнёра. Удар здалёк і папярэчына. Ратуе зараз Астравец. Далі па варотах сваёй каманды прабіць астравецкія абаронцы. Адгуляны быў Іван Фролов.
І зараз ледь не забиває Слонім. Ось такий епізод у гаспадароў узнікае. І будем глядзець мы за тым, чым адкажа Астравец. Пакуль што каманды, па сутнасці, абмяняліся такімі вось добрымі момантамі. Памятаем мы выхад Катлярова. Ну вось зараз зноў сланімчане ў сваёй атацы. І удар ад ворот. Удар ад ворот Івана Фролова будзе. Ну, мясцовыя эксперты на трыбунах у нас падказваюць аднаму з футбалістаў Слоніма, што трэба было падаваць раней. Якімовіч добра зачапіўся, скінуў на Ганчарыка. Той аддае перадачу на Кудзінава. Кудзінаў зачапіўся, але занадта слабая перадача была. Паспеў Ягор толькі аут на карысць сваёй каманды зарабіць. Якімовіч на дрыблінгу. Якімовіч. Перадача наперад. Там Ганчарык не зразумеў партнёра. Рыхтуецца Денис Міськевіч. Мяч увесці ў гульню. Ну, у нас 36-я хвіліна падыходзіць да свайго сканчэння. Пакуль што 0-0, хаця гульня пачынае ўсё больш і больш раскрывацца. Слонім свае ж трыбуны гоняць наперад. І падтрымка. Бачым мы, што працуе. Слонім некалькі небяспечных эпізодаў стварыў. Ну і вось зараз памылка пры выхадзе з абароны. Падача! Але ж моцна, але недакладна, як кажа мэтр нашага каментатарскага цэха Владзімир Навіцкі. І Денис Міськевіч рыхтуецца мяч увесці ў гульню. Міськевіч адпраўляе мяч наперад. Астраўчане. Падбор забіраюць. Кудзінаў. Кудзінаў. Збіваюць яго з ног. Прычым Роман Мушулаў, які Ягора добра ведае. Ну а з тым часам, што адбываецца ў іншых гульнях? Бумпрам перамагае Салігорск з лікам 5-2. У нас 0-0. Маладзечныя СКА яшчэ не пачыналі. Іншыя таксама. Вось такі вынас у галаву Іллі Зайцаву. Ну і Дмітрый Вячорка чакае, пакуль адновіцца абаронца Астраўца. Ну, насамрэч, дзесьці, на жаль, што ў правілах за такія эпізоды ніякіх санкцый не прадугледжана, бо там, ну, сур'ёзнае парушэнне можна і сур'ёзнае пашкоджанне можна нанесці свайму апаненту, вось так выносячы проста ў галаву. Але ж Ілля Зайцаў на ногі ўздымаецца, сапернік выбачыўся, ўсё па-мужчынску, ўсё па-футбольным. Ну і вось у нас Кірыл Ганчарык на аператыўнай прасторы. Ганчарык спрабуе аддаць у штрафную, не атрымліваецца. Яшчэ адна перадача. Якімовіч прапускаў на партнёра. Скідка на Давыскібу. Давыскіба прабівае вышэй за браму. І ці кранаўся там Міскевіч? Так, дакладна, будзе вуглавы. Будзе вуглавы на карысць Астраўца. 39-я хвіліна падыходзіць да сканчэння. І у нас Кірыл Ганчарык будзе падаваць гэты стандарт.
Разгуляў праз Катлярова. Катляров вось так прабіць спрабуе з прыёму, але прабівае недакладна. І Міскевіч будзе у нас пачынаць ад сваіх варот. Пачынае на бліжэйшага да сябе Кірыла Крутарошкіна. Той далей Гладзько знаходзіць. І Гладзько наперад аддае, але там астраўчане ўжо мяч перахапілі. Мокшын на Якімовіча. Якімовіч далей на Катлярова. Катляров. Гэта не Катляров, гэта Кудзінаў зноў жа. На тым далёкім ад нас краі апынуўся Ягор. І вось такая скидка ад Мікіты Якімовіча. Ну, у нас тым часам закид у штрафную пасля аута. Адбіваюцца сланімчане, але падбор за астраўцом. І Слонім зараз можа выбягаць у контратаку. Дмітрый Вячорка бяжыць па краі. Дмітрый Вячорка прыбірае двух апанентаў. Чапляецца за Іллю Зайцева і выходзіць мяч па-за межы поля ад астраўчан. Але ж Слонім зноў жа карыстаецца сваёй добрай зброяй, гэтымі хуткімі атакамі. Павел Аленшаў зараз мяч страчвае. Ягор Міхей на Катлярова. І у нас яшчэ одно парушэнне правілаў. Зноў жа адмашка з боку футбалістаў Слоніма. Дмітрый Дмітрыў пакуль што трымае карткі ў кішэні. І ў нас рыхтуецца астравец разгуляць гэты стандарт. Жарнасек на Фролова. Фролов зноў жа на Жарнасека. Папава ў прэсінгу. Жарнасек Папаву прыбірае. Зноў жа каціць на галкіпера. І Іван Фролов на Даніла Прудніка пераводзіць. Пруднік пад ціскам знаходзіцца. Фролов на Міхея. Збівае яго з ног Вячаслав Папава. Ну, у нас 43-я хвіліна, пакуль што 0-0. І што адны, што іншыя малі па адным 100% эпізодзе. Дзяніса Міскевіча пасля памылкі пры выносе выратавалі абаронцы. Івана Фролова выратавала папярэчына. У нас тым часам барацьба каля далёкага ад нас вуглавога сцяжка. І стандарт на карысць Слоніма будзе прызначаны. Ляжыць хтосьці з абаронцаў на газоне. «6-2 бумпрам». Геймсет матч, як кажуць у такіх справах. У нас пакуль што 0-0. Ну і спадзяемся, што ўсе галы ў Гомель сёння не з'ехалі. Міскевіч рыхтуецца мяч у гульню ўвесці. Адпраўляе яго наперад. Астраўчане на падборы. Якімовіч скідае на Кудзінава, але там Александр Чыш, які свайго сябра добра ведае, прачытаў яго як адкрытую кнігу. Зараз іншым краем астраўчане спрабавалі атаку разгарнуць. Даходзіць мяч зноў жа да Дзяніса Міскевіча. Галкіпер пад прэсінгам. Дакладна мяч выносіць. Ну і тут Вячаслав Папава парушае правілы супраць Даніла Прудніка. Ну, трэба гульцам Слоніма больш уважліва сачыць за сваімі рукамі. Многа адмашак. Но калі працуе на гульні рэферы вышэйшай лігі, то такія эпізоды ён без увагі пакідаць не будзе. Ну, у нас тым часам астравец у атацы. Кудзінаў на краі збірае некалькіх супернікаў. Каціць на Мокшына. Гучыць свісток. Парушэнне правілаў.
у нас зафіксаваная на карысць астраўца. І небяспечны стандарт. Зноў жа на карысць зялёна-белых. Рыхтуецца Кірыл Ганчарык. Да, закиду штраф. Ну, ой-ой-ой! Пералятае мяч Дзянісам Міскевіча, прычым рыкашэтам ад кагосьці са сваіх. Ледь не адбыўся ў нас вельмі кур'ёзны аўтагол. 45-я хвіліна ў нас ідзе. Нічога, здаецца, не дадаваў Дмітрый Дмітрыеў, але дасць ён магчымасць разгуляць гэты вуглавы. І на гэтым усё. 0-0 у першай палове. Астравец і Слонім галоў не забілі. Гульня цікавая, гульня, якая мае моманты, якая мае эпізоды, але пакуль не хапае ёй толькі вось гэтага галявога соусу. Адпачнем 15 хвілін, адпачнуць трыбуны, адпачнуць каманды і вернемся мы ў Слонім на юнацтва, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на слонімскі стадыён юнацтва, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2. Супрацьстаянне Слонім-Астравец 0-0 пасля першых 45 хвілін. Хаця эпізодаў, што з боку адной, што з боку іншай каманды, хапала насамрэч на лік нават 2-2. Але не скарысталіся ні сланімчане, ні астраўчане сваімі магчымасцямі. Трэнеры папрацавалі ў перапынку і будзем глядзець, што гэтая праца у нас дасць. Бачым, што без замен, здаецца, у нас будзе працягвацца гэтая гульня. Расстаўляюцца астраўчане, расстаўляюцца сланімчане. І так дакладна, без ракіровак мы будзем сачыць за гэтым матчам. Хуценька прабяжымся мы і па стартавых складах, і па судзейскай брыгадзе. Усіх нагадаем, у нас, дарэчы, хуткі гол у Маладзечні. Ўжо на другой хвіліне гаспадары поля адкрываюць лік у супрацьстаянні са СКА. Гэта добрая навіна для заўзятараў Слоніма. Што тычыцца нашых афіцыйных асобаў стартавых складаў, ніводнай ракіроўкі. І будзем пачынаць размаўляць пра тайм нумар 2. Судейская бригада: Дмитрий Дмитриев, Минск, Фанипаль, Дмитрий Жук, Минск, Сергей Василевский, Смаргонь, Яны у поле. Четвертый арбитр Кирилл Тачоны, Слоним. Инспектор сустрэчы Дмитрий Доля, Лида Гродно. У поле у Слонима наступные 11 человек. Брамник Денис Мискевич, номер 1. Капитан команды и оборонца номер 5 Дмитрий Вячорка. Номер 8 Роман Мушулов. Номер 10 Павел Оленшов. Номер 11 Вячеслав Попава. Номер 12 Иван Семин. Номер 14 Максим Ткацевич. Номер 15 Александр Чиж. Номер 20 Артем Гладько. Номер 23 Максим Клунок. Номер 66 Кирилл Круторошкин. Сергей Подрецкий, галоўны тренер футбольного клуба Слоним 2017. Які, дарэчы, у атацы знаходзіцца. Добры закід у бок Попавы. Але ніякага пенальці ў гэтым эпізодзе. Дмитрий Дмитриев нават і, будучы сонным, не ведаючы, выйшаўшы толькі на поле, пабачыўшы канцоўку, не паставіць. Бо ўсё-такі арбітр вельмі у нас кваліфікаваны, многа працуе на матчах вышэйшага дывізіёна. І, дарэчы, гэта той самы рэферы, які абслугоўваў суперкубак Беларусі 2026, у якім гродзенскі Нёман быў мацнейшы за віцебскім Макслайн у серыі пенальці. У нас тым часам пераходзіць гульня на палоў поля астраўца. Валодаюць мячом сланімчане, але ж страчваюць яго. І зараз госці выходзяць з абароны. Хутка паразмаўляем і пра іх склад. Пакуль што перадача на Мікіту Якімовіча ідзе. Але ж адштурхнулі Якімовіча ад мяча вельмі лёгка. І Кирилл Круторошкин аддае перадачу на свайго партнёра. Гэта у нас Максим Ткацевич. Ткацевич, дарэчы, адзін з найлепшых асістэнтаў першай лігі сезона 26. Вельмі многа Ткацевич з падач менавіта прыносіць асістэнцкіх балаў, аут на карысць Слоніма. Ну і мы хуценька маем магчымасць прабегчыся па складу астраўца. Іван Фролов, галкіпер, номер 1. 4 Даніл Пруднік, 7 Ілля Зайцев, 10 з капітанскай павязкай Кирилл Ганчарык, 13 Ягор Кудзінаў, 14 Іван Мокшин, 15 Александр Котляров, 18 Роман Давыскіба, 19 Ягор Міхей, 20 Герман Жарнасек, 88 Мікіта Якімович, Іван Мігаль, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. Ну і пазнаёмімся з тымі, хто далучыўся да нас у перапынку. Ваш каментатар на сённяшнія 45 хвілін, якія засталіся, Іван Міцкевич. Добрый дзень усім, хто далучыўся да нас вось зараз. Агучылі ўсіх афіцыйных асобаў, можам сачыць за футболам. І нічога нам не будзе перашкаджаць гэтага рабіць. Пакуль што у нас такая вось серыя стандартаў адбываецца на палове поля гасцей. Закід далёкі, але зноў жа аут. І аут на карысць Слоніма. Будзе выконвацца. Паляцеў мяч наперад, але там Ягор Кудзінаў і Александр Котляров, хтосьці з крайніх нападаючых, яго перахапіў. І парушэнне правілаў фіксуе Дмитрий Дмитриев з боку астравецкіх футбалістаў. Гэта стандарт для Слоніма, ну а апошнім разам у першым тайме памятаем мы, што Слонім добрую небяспеку стварыў каля варот супернікаў. Ну, в прынцыпе, Слонім многа упавае на гэтыя самыя стандарты. І у нас, дарэчы, каманды перасякаюцца па календары. Астравец па графіку ішоў якраз за Слонімам да гэтага 11-го тура, калі яны
пасупернічаюць паміж сабой. Полетела падтрымка Паўлу Аленчаву. Тым часам Александр Чыж на далёкую стойку падае. І там мяч выходзіць па-за межы поля. Удар ад варот. Іван Фролоў будзе яго выконваць. Дарэчы, галкіпер пакуль што хутчэй за ўсё лепшы у складзе Астраўца. У складзе Слоніма добра сябе праяўляе якраз Александр Чыж. Няблага дзейнічае Павел Аленчаў. Ну, в прынцыпе, Дмітрий Вячорка добра падключаецца да атак. Кірыл Крутарошкін аднойчы выратаваў. Ну і вось. Пакуль складана абраць лепшага. Тым часам Астравец у сваёй атацы. Мікіта Якімовіч аддае перадачу на Кірыла Ганчарыка. То есть спрабуе адправіць мяч далей у штрафную на Александра Котлярова. Міхей. Зайцаў. На Жырнасека. І той, здавалася б, памыліўся, але знайшоў варыянт ад мяча пазбавіцца. Пазбавіцца не вельмі дакладна. Слонім у сваёй атацы. Мушулаў аддае перадачу, але робіць гэта занадта моцна. Іван Фролоў мяч выбівае, дапамагаюць там і абаронцы. І вось зараз адбіваюцца астраўчане ад гэтай магчымасці суперніка на 51-й хвіліне. Закід з аута. І парушэнне фіксуецца арбітрамі з боку футбалістаў Слоніма. Там, здаецца, мабыць, у руку мяч патрапіў камусьці са слонімчан, але ж з нашай каментатарскай пазіцыі той самы далёкі правы вуглавы сцяжок, ну, не вельмі так і проста пабачыць. Рыхтуецца увесці мяч у гульню Іван Фролоў. Адпраўляе яго наперад на Александра Котлярова. Той мяч у гульні захоўвае. Ну і будзем назіраць за тым, як Слонім мяч падхапіў. Перайшоў контратаку. Александр Чыж трэба падаваць ці прастрэльваць. І забівае Слонім. 1-0 робіць лік Вячаслав Папава. Усё ж таки добивается своего Слоним. И команда гаспадароў выходит наперад у гэтым матчы. Провалился Астравец у обороне. Тым часам у нас 0-1. Для Астраўца, 1-0 для Слоніма. І гэта, здаецца, Вячаслав Папава замыкаў гэтую перадачу. Вось так вось открываюць лік гаспадары. Яны былі бліжэйшыя да гола ў першым тайме. І ў тайме нумар 2 пацвердзілі свае намеры забіць. І ўсё ж таки гэта зрабілі. Мокшин не ўвайшоў пакуль у гульню 14 нумар Астраўца. І менавіта з яго памылкі распачалася, дарэчы, гэтая галявая атака. Ну і вось у нас рыхтуецца увесці мяч у гульню Астравец. Вячаслав Папава свой чарговы, здаецца, 6-й мяч забівае ў гэтым сезоне. Аут на карысць Слоніма. Александр Чыж будзе яго ўводзіць. Ганчарык. Няўдалая перадача. Зноў жа Папава з мячом. Папава на дрыблінгу. Прыбірае аднаго, другога. Зноў жа Папава, але там Ягор Міхей дапрацоўвае. Котляроў. Мяч падхапіў, пацягнуў наперад, скінуў на партнёра, да выскіба, разварочваецца. Але ж не праходзіць ад яго перадача. Слонім зноў жа ў контрвыпадзе. І, дарэчы, можам мы заўважыць, што Астравец, прапускаўшы першым, ніколі не перамагаў у гэтым сезоне. Таму, можа быць, гэта добры знак для слонімскіх трыбун.
Ну, у нас тим часам Слонім атрымлівае права на стандарт. Александр Чыш зноў жа каля мяча, яго вось гэтыя далёкія закіды. Пакуль што, дарэчы, нават не папава, нават вось Александр Чыш можа з'яўляцца найлепшым гульцом у складзе Слоніма. Удар здалёк. І ідзе мяч міма створа варот Івана Фролова. Выходзіць астравец з абароны, Катляроў. Не самая удалая перадача. Перахапілі мяч сланімчане, але ж хутка вяртаюць валоданне сабе госці. І гэта аут на карысць Слоніма. І у нас першая замена у складзе Слоніма, дарэчы, адбываецца. Александр Булычаў замест Максима Клунка. А замена ў апорнай зоне. І яшчэ адна ракіроўка у складзе Слоніма. А хто ж яшчэ? Арсеній Сокал выйшаў замест Івана Сёміна. 3 запасных засталіся у каманды Сергея Падрэцкага, хто можа выйсці з поля. Гэта Арсень Жуковскі, Александр Конеў, Марат Каліншенка і галкіпер Андрэй Агапаў. У астраўца Владислав Дрозд галкіпер, Артем Давідович, Александр Федосенко, Максим Бойченко, Артем Кільяманов, Матвей Каліновскі, Ягор Ісаченко, Артем Ганжуров, Глеб Скрипник, Даніл Цык могуць выйсці з палявых. І зараз ледь не скарыстаўся Слонім гэтым эпізодам. І Максим Ткацевич мог рабіць лік 2-0, але ці то там па мячы не патрапіў, ці то мяч так у зямлю тыкнуў, што ён пайшоў міма створа Івана Фролова варотаў. Магчыма, спужаўся, як галкіпер выскокваў з гэтых самых варот. Пруднік. У складзе футбольного клуба «Слонім» 2017 адбыліся замены. Рыхтуецца замена ў складзе астраўца. Перапранаецца Артем Ганжуров. Перапранаецца хтосьці яшчэ. Даніл Цык. І у нас астравец выходзіць з абароны. Ганчарык. Ганчарык каціць на край. Там Катляроў. Зноў жа скідка на Ганчарыка. Ганчарык за мяч зачапіўся. Але ж неўдала аддаў перадачу ў штрафную. Тут Міхей. Пруднік. На Мокшына. Мокшын далей на Кудзінова. І вось зараз неўдала Іван Мокшын мяч прымае. Папава. Супраць яго Кудзінаў дзейнічае. Папава мяч усё ж такі захоўвае. Чыш. Перадача ў штрафную, якую перарывае Даніл Пруднік. Мокшын на падборы павінен быць. Аддае на Кудзінова. Кудзінаў. На партнёра. Гэта Давыскіба пропускае на Міхея. Міхей далей. Ганчарык разганяе перадачай на Кудзінова. Кудзінаў. Можа зараз мяч прыняць Ягор. Добра ён гэтае поле ведае. Прабівае, але там хтосьці са сланімчан нагу ўстаўляе. І гэта вуглавы на карысць астраўца. Рыхтуецца у нас вуглавы, ўжо пасля стандарта адбудуцца замены ў складзе астраўца. Ну і вось Максима Клунка апладысментамі праваджаюць трыбуны. Нізам спрабуе разгуляць астравец. І гэта аут на карысць тых жа самых зялёна-белых. Александр Катляроў пабег выконваць стандарт. Катляроў. Закид на Ганчарыка. Ганчарык мяч страчыў. Чыш. Наперад Папава. Пруднік там бяжыць. Пруднік сочыць. Таксама Іван Фролов. Прабег, пасачыў за мячом. І удар ад варот у нас будзе. А у астраўца 3 замены рыхтуецца. Артем Давідович таксама, здаецца, на поле выйдзе.
под 8 номером. Але будем глядеть. Далековато от нас гэтая броўка. І складана разглядець, хто ж у нас з'явіцца на поле. Давыскіба тым часам мяч прыняў, згуляў на Міхея. Міхей не вельмі ўдала. І сочым далей. У нас з вами 60-я хвіліна і гэта час для замен. На Роман Давыскіба. Замест яго Артём Ганжуроў. На поле з'явіцца Даніла Цык. Памяняе Ягора Міхея, больш такі атакуючы. Трохкутнік астраўчане будуць рабіць. І хто ж трэці? Хто ж у нас трэці пойдзе адпачываць, а пойдзе адпачываць Ягор Міхей, замест яго Александр Федосенко. Усе тры замены менавіта ў цэнтры поля робіць Іван Мігаль. Пакідае атаку, пакідае абарону, але здымае ўсю тройку у цэнтры поля. Вуглавым на карысць астраўца мы з вами зараз пабачым. Ну і паглядзім, што дадуць гэтыя ракіроўкі. Даніл Цык цяпер у нас выканаўца стандартаў. Падача на далёкую стойку, але занадта далёкую для ўсіх. Федосенко на падборы. Федосенко прыбірае двух супернікаў. Прабівае Александр Федосенко! Літаральна ў міліметрах ад створу. Поля пакінуў Кірыл Ганчарык, нумар 10. Замест яго... І вось такі эпізод узнікае. Нумар 97. Зараз у астраўца. Нумар 19. На поле выйшаў Александр Федосенко, нумар 9. Дзяніс Міскевіч рыхтуецца мяч увесці ў гульню. Ну і вось астравец. Узгадвае, што таксама можна біць па варотах, можна і трэба гэта рабіць. І вось такі далёкі удар ад Слоніма, што ў нас пачынаецца на футбольным полі. Много весялосці, много удараў. Жарнасек. Пра Зайцева нагуляе. Зайцев аут зарабіў на карысць сваёй каманды. І вось да лініі абароны Слоніма мяч даходзіць нават да Дзяніса Міскевіча. Вымушаюць таго пад прэсінгам выносіць у край. І гэта аут на карысць Слоніма, але ж далекавата мяч знаходзіцца ад той кропкі, дзе быў стандарт. І Дмітрый Дмітрыеў зараз слонімскім футбалістам падказвае, што трэба бліжэй да лаўкі запасных суперніка. Мяч уводзіць. Крутарошкін. Адпраўляе мяч наперад. Аут на карысць Слоніма. Мы з вами пабачым. І пакуль што барацьба за мяч у нас адбываецца. Ну а маладыя заўзятары, якія знаходзяцца над нашай каментатарскай трыбунай, аналізуюць турнірную табліцу першай лігі і спрабуюць зразумець, як жа так Салігорск, які перамог Слонім, які, дарэчы, згуляў унічыю з Бумпрамам, прайграў таму ж Бумпраму 2-6. Трэба зараз уздымацца на ногі. Александру Чижу усё бачыў. Дмітрый Дмітрыеў. Цык. Цыка з ног збіваюць. Парушэнне правілаў.
Той Прудніку віддає право на стандарт. Федосенко. Олександр Федосенко, до речі, чемпіон Росії, але по міні-футболі. У нас порушення правил з боку Іллі Зайцева. Фіксується арбітрами. І ляжить пакуль на газоне один со слонімських футболістів. Тут потрібна допомога медиків. І заміна рихтується у складі Островця. Матвій Каліновський рихтується вийти на поле. Нападаючи 22-й номер, який недавно забивав ворота Unix Labs. У нас пакуль слонімчані чекають допомоги медиків. Своєму партнеру є час попити води для футболістів. Ну і кого? Олександра Котлярова ці Єгора Кудінова здиме з гульні. Іван Мігаль ці нават ризикне перебудувати схему і Матвія Каліновського випустити як центрального нападника. Каб ён гуляв ложною дев'яткою замість Микити Якимовича. Поглядім. У Слоніма так само заміна рихтується. У нас тим часом Даніл Цик. М'яч приймає. Чекає партнера. Віддає на Якимовича. Аут на користь Островця. Кудінов. Закид наперед. Федосенко. За м'яч зачепився. На Кудінова скинув. Кудінов проіграв боротьбу Олександру Чижу. Той далі наперед. Згуляв на партнера. І у нас порушення правил з боку островецьких футболістів. Подвойна заміна у Островця рихтується. Усі заміни використає Іван Мігаль і одна заміна у Слоніма. Закид наперед. Зайцев там не поспіває. До м'яча. І гэта вугловий на користь Слоніма. У нас тим часом заміни. У нас тим часом заміни. Дві у Островця, одна у Слоніма. Олександр Чиж тим часом йде подавати. Єгор Кудінов соступає місце Артему Давидовичу. Єгор Кудінов сьогодні не забив, але вийшов супроть знайомих трибун. Ну і Матвій Каліновський з Олександром Котляровим міняється. Освіжає атаку своєї команди Іван Мігаль. Ну, гэта зразумела, пакуль што 0 у графе забітыя галы ў астраўчан. Што ў Слоніма Максим Ткацевич, замест яго Александр Конюк, хуткі крайні абаронца. Ну, гэта задума пад Матвея Каліновскага. Яны адзін аднаго могуць ведаць, як мінімум па асабістых знаёмых, бо і Коняў гуляў у складзе астраўца мінулым сезонам. І будзем глядзець, як згуляюць гэтыя самыя ракіроўкі. Пакуль Астравец распачынае сваю атаку. Пруднік. На Мокшына. Мокшын. Не праходзіць перадача. Захоўваецца мяч у гульні. Мокшын дапрацоўвае. І зараз Данілу Прудніку трэба страхаваць партнёра, што ён і робіць. І замість Олександра Котлярова, номер 15. У гульню вийшов Матвій Каліновський. І будзе у нас аут на карысць Слоніма, хаця далей трэба гэты стандарт выконваць. Поле пакінуў Максим Ткацевич, номер 14. У гульню вийшов Олександр Конєв, номер 19. Тым часам Іван Фролов з мячом разгуляў праз Даніла Прудніка. Пруднік шукае варыянты праз цэнтр, праз Федосенко. Федосенко на дрыблінгу двух супернікаў збірае.
Але мяч не страчвае. Мокшин. Наперад на Давідовіча. Там Вячорка выйграе барацьбу. Але падбор зноў жа за астраўчанамі. Цык. На Ганжурова скідае, але там Вячорка. Ляціць у падкаце, мяча кранаецца. І выпускае яго па-за межы поля. Мокшин. Каля мяча. Будзе аут на карысць астраўчан. Жарнасека закид. Каліноўскі адгуляўся з Зайцевым. Зайцева за цішотку трымаюць. Цык. Няўдалая перадача. Трэба Мокшину і Прудніку ногі ўключаць. Папава таксама хуткі, але ж зараз Іван Мокшин перагуляў свайго суперніка. Фролоў. Мякка. Гуляе ў цэнтр поля. Астраўчане дапрацоўваць. Артём Ганжуров гэта робіць. Ганжуров захаваў мяч для сваёй каманды. Вось такая тонкая перадача, настолькі тонкая, што Александр Федосенко просто яе не прачытаў. 71-я хвіліна ў нас ідзе. І Слонім усё больш зачыняецца, дарэчы, спрабуючы шукаць шансы на контратаках. Ну а астраўчане будуць шукаць варыянты менавіта ў пазіцыйных наступах. Федосенко аддае перадачу на Матвея Каліноўскага. Каліноўскі спрабуе страляць у штрафную. Чапляе суперніка, зарабляе вуглавы. Даніл Цык пойдзе на выкананне гэтага стандарта. Ну і вось. Даніл Цык уздымае рукі, але абірае варыянт з розыгрышам. Варыянт няўдалы, контратака з боку Слоніма, але мацнейшы закід будзе здабыча Івана Фролова, які ў штрафной мяч яшчэ ў рукі забірае. Мокшин на Зайцева. Жарнасек. Ніжэй спускаецца, ёсць галкіпер. Але Герман мяч прытрымлівае і аддае на Івана Мокшина. Мокшин з Пруднікам бачым мы, што месцамі памяняліся. Мокшин. Фролоў. Зноў жа Жарнасек. Прэсінгуе Слонім. Мокшин. І вось такая няўдалая ідэя. І Даніл Пруднік праз далёкую перадачу Мікіты Якімовіча знаходзіць. Якімовіч скідка няўдалая. І Гладзько гуляе на галкіпера. Той на Мушулова. Мушулов далей партнёра знаходзіць. Цык не прайшоў яго варыянт дрыблінгу. І вось закід ад Слоніма. Ёсць варыянт атаку разгарнуць. У штрафной мяч, але там Даніл Пруднік першы на ім апынуўся. Ну і Слонім зноў жа у сваёй атацы. Цык. Дае перадачу на Давідовіча. Давідовіч зноў жа не зразумеў партнёра. Федосенко на Ганжурова. Той у край на Каліноўскага. Каліноўскі развернуў суперніка. Разганяецца, змяшчаецца ў цэнтр Матвей Каліноўскі. Каціць на Артёма Давідовіча. Давідовіч прабівае, трапляе у нагу суперніку. Зноў жа блакуе гэты удар Слонім. Мокшин на падборы. Аут на карысць астраўца. Іван Мокшин чакае мяча ад дзяўчат. 74-я хвіліна ў нас ідзе. Закід штрафную не праходзіць. Федосенко на Мокшина. Мокшин скідае вось так на Даніла Цыка. Цык мяч зачапіў і зарабіў вуглавы для сваёй каманды. У нас пакуль Маладзечна і Слонім 1-0 выйграюць. У складзе Маладзечна на першай жа хвіліне Андрэй Альшанік.
адкрыў лік у матчы са СКА. Рыхтуецца стандарт. Подача на далекую стойку. І яшчэ один вугловы. Мы з вами побачым, ад слонімскіх футбалістаў мяч сыходзіць па-за межы поля. Данілу Цыку трэба змяніць план. І трэба змяніць бок падачы. Подача, цяпер ужо на бліжэйшую. Удар ад ворот. Рыхтуецца Дзяніс Міскевіч увесці мяч у гульню. Пруднік наперад гуляе. Слонім на падборы. Астравец мячом завалодаў. Зайцев, Фролоў. Мяч выбіты па-за межы поля. Аут на карысць Слоніма. Перахапіў Астравец. Выходзіць каманда Івана Мігаля ў контратаку. Зайцаў. Перадачу ў бок Давідовіча. Давідовіч з мячом не сустракаецца. Сустракаецца Федосенко. Чакае партнёраў. Моцна адпраўляю забег Зайцева. Зайцев да мяча паспеў. Ці не паспеў? Усё ж таки не паспеў. Удар ад ворот. Дэманструе Дмітрый Жук. І ў нас Дзяніс Міскевіч будзе ўводзіць мяч у гульню. Міскевіч, моцная перадача наперад. Астраўчане перахапляюць, і вось такі пінг-понг у нас атрымліваецца, і даходзіць мяч да Івана Фролова, які просто забірае мяч у рукі. Закидывае на Даніла Цыка. Ну, а Цык да мяча не паспявае. Булычаў не будзе ўводзіць мяч у гульню, аддае гэта права Александру Чижу. 78-я хвіліна. І аут, не аут на карысць Слоніма, стандарт на карысць. Стандарт, штрафны на карысць Слоніма. Александр Конеў яго зарабляе. Александр Чиж каля мяча. Замена ў складзе Слоніма, дарэчы, адбылася яшчэ адна. Подача на далёкую. Удар па воротах міма створа. Іван Фролов адразу распачынае ад сваіх ворот. І аут на карысць Астравца будзе. Вячаслав Папава сыходзіць з поля. Аўтар пакуль адзінага забітага гола. Замест яго Марат Каліншенка, нумар 99, выходзіць нападнік, які апошнім часам быў на Нафтане калісьці апошнім сезонам, а дагэтуль свае самыя яскравыя часы ў Жодзіна Паўднёвым праводзіў у першай лізе. Дняпро Рагачоўскі быў у Каліншанкі. Ну і вось, пагуляўшы на аматарскім узроўні, вярнуўся ён на ўзровень прафесійны, каб пабараніць колеры Слоніма.
80-та хвилина. Отправляется мяч у штрафную, где его Иван Фролов забирает у руки. Прудник. На Мокшин. Надалі передача на Круторожкина. Зайцева збивають з ног. Це порушення. І перша все ж таки жовта картка в нашому матчі демонструється Кирилу Круторожкину. Взрыв перспективной атаки от оборонца Слонима. Разгуляли островчане мяч. Короткой комбинацией. Знову ж Зайцев закидывая на Калиновского. Давидовича. Давидович подає. Далекая стойка. Там Калиновский повинен включаться у боротьбу. Матвей Калиновский супротив Александра Чижа. Чиж боротьбу выиграє. Допомог партнер. Слоним у свою атаку пераходзіў. Александр Конев гэта рабіў. І Александр Чиж будзе ўводзіць мяч у гульню з-па-за межаў поля. Чиж. Закид. Калинченко спину подставляе. Але ж до Артема Ганжурова доходзіць мяч. Ганжуров. Перавод на супрацьлеглы край. Там до Давидовича мяч не дайшоў. І Іван Фролов знову ж з м'ячем сустракається. 82-я хвилина. Нас з вами йде 1-0 на користь Слоніма, дякуючи голу В'ячеслава Попави на початку другого тайма. Цик. Адгулявся з партнером быў. Гэта Ганжуров, знову ж Цик. І аут на користь Астраўца. Мокшин будзе мяч уводзіць у гульню. Якимович прикрив мяч корпусом, але суперник здолів винести. І Марат Калинченко по голові Герману Жирносеку трапляє. Прудник. Отгулявся з Ганжуровим. Далі Зайцев. І ось простаки передача астраўчане спрабують зламати. І Даніл Прудник знову ж з м'ячом. Передача наперед не проходить. Слонімчане спробують цю атаку вийти. Конєв. Супротив його Прудник. Прудник скидає на Фролова. Фролов знову ж на Прудника. Мокшин. Цик. Перевод на Олександра Федосенка. Федосенка далі на Артема Давидовича. Давидович. Треба від м'яча позбавлятися. Робить він гэта на Артема Ганжурова. Ганжуров спробує у штрафную, трапляє у суперника. Боротьба за м'яч Слонім її виграє. Вибиває м'яч поза межі поля, здається, команда Сергія Подрецького. Аут. Федосенко. Порушає правила Слонім. 84-я хвилина у нас іде. Данила Цик каля м'яча. І Олександр Федосенко. Далеко для удара. Тут худший варіант для подачі. Типа спробовать низом разгулять навод. Данила Цик каля м'яча. Гучить свисток Дмитрия Дмитриева. Подає Цик. І ніхто по воротах не пробиває. Застається м'яч у гульні.
Подача ў штрафную. Астраўчане за мяч чапляюцца, ёсць скидка. Вуглавы на карысць астраўца, яшчэ один стандарт. Ну, у нас тым часам стандарт на карысць астраўца. Подача на далёкую. Ёсць скидка, але там хтосьці са слонімскіх футбалістаў першы на мячы. Яшчэ парушэнне правілаў у атацы. Слонім будзе выходзіць з абароны. Міскевіч нікуды не спяшаецца, яшчэ сваю бутэлечку адаб'е падалей. Але арбітрам трэба Дзянісу Міскевічу нагадаць, што ўсё ж такі ідуць у нас апошнія хвіліны першага тайма. І Іван Фролов з мячом сустракаецца. Адразу мяч на газон, адразу на партнёра. Пруднік пайшоў наперад, аддаў цэнтр. Збіваюць з ног Мікіту Якімовіча. І у нас зараз Даніла Цык аддае перадачу на Матвея Каліноўскага. Каліноўскі на дрыблінгу прайграе барацьбу футбалістам Слоніма. Чыж выносіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць астраўца. Мокшин на Федосенко. Федосенко далей наперад на Каліноўскага, не праходзіць. Трымаюць там Мікіта Якімовіча. Арбітр нічога не фіксуе. Усё ў межах правілаў. Пруднік. Перадача наперад. І зноў жа Даніла Пруднік на Цыка. Мокшин. Мокшин не здолеў наперад згуляць. Чыж перакрыў яму варыянт. Цык на Каліноўскага. Каліноўскі. І ці не ў руку суперніку патрапіў, але арбітр быў паблізу, пабачыў эпізод. Конеў. Неўдалая перадача ад Александра Конева. Іван Мокшин. Каліноўскі. Цык. Зноў жа Каліноўскі, парушэнне правілаў з боку астраўчан у атацы. І рыхтуе у нас ужо рэзервны арбітр Кірыл Тачоны табло, каб паказаць нам, колькі каманды перагуляюць па-за межамі асноўнага часу. Яшчэ две з невялічкім хвіліны гуляюць у асноўным. І яшчэ некалькі хвілінак у часе дададзеным. Мокшин аддаў на Фролова. І гэта аут на карысць Слоніма. І будзе бы адпраўляць мяч наперад. Будуць гэта рабіць футбалісты. Зноў жа аут на карысць Слоніма. Будзем мы працягваць сачыць. Мы б таксама адправілі мяч наперад, калі б далі нам гэты самы мяч. Хвілінка асноўнага плюс дададзены у нас застаюцца да сканчэння. Стандарт на карысць Слоніма ставіць Дмітрый Дмітрыяў. І гэта будзе вельмі небяспечны стандарт на апошняй хвіліне.
з якога Слонім можа, дарэчы, усе пытанні зняць па гэтай гульні. І пазбавіцца валідольнай канцоўкі. Падача. Жарнасек на мячы. Падбор за Слонімам, удар. Здалёк, вышэй за браму. Пруднік. На Мокшина. Мокшин. На Фролова. 3 хвіліны. Перагуляюць каманды па-за межамі асноўнага часу. Галоўнае, каб з сеткай варот сёння на Слонімскім стадыёне ўсё было добра. А то бачылі мы ў матчы з Unix Labs, што каманды ўсе 10 перагулялі, бо праводзіўся тут невялічкі касметычны ремонт. Мяч у штрафной Слоніма. Слонім адбіваецца. Аут на карысць команды Сергея Падрэцкага. Аут на карысць команды Івана Мігаля. Но Сергей Падрэцкі там эмацыйна падбадзёрыў сваіх хлопцаў, якія адбіліся ад чарговай атакі. Памыляецца Астравец. Выходзіць у Слоніма контратаку. Становішча па-за гульнёй не было зафіксавана. Зафіксавана было тое, што пайшоў мяч па-за межы поля. Пруднік. Адпраўляе мяч наперад. Стандарт на карысць Астраўца. Вось такая перадача, якую прымае на сябе Александр Чыш, аддае на цёзку Конева, але там Іван Мокшин першы на мячы. Перадача на Цыка. Цык на Давідовіча. Ну, трэба такое чытаць Артёму Давідовічу. Асабліва на апошніх хвілінах. Мокшин. Укидывае мяч. Яшчэ прыкладна хвілінка 20. Астравец з мячом. Цык парушаюць супраць яго правілы. І стандарт на карысць Астраўца. Ці не апошняя магчымасць для каманды Івана Мігаля ўсё ж таки зраўняць лічбы на табло. Ну, нас тым часам рыхтуецца футболісты Астраўца выканаць гэты стандарт. Даніл Цык каля мяча і Александр Федосенко. Цык бярэ на сябе адказнасць. Прабівае і забівае Даніл Цык. 1-1 робіцца лік. Вось гэта майстэрства мазырскага Мессі. Я не пабаюся гэтага слова. Даніл Цык ратуе сваю каманду і зраўнівае лічбы на табло. 1-1 ад Даніла Цыка на апошняй хвіліне да дадзенага часу, да другога тайма. Дае свісток да пачатку Дмітрый Дмітрыў і дае свісток да сканчэння. 1-1 Вячаслав Папава і Даніла Цык абменьваюцца галамі. Ну і хай не паскардзяцца на мяне слонімскія заўзятары. Гэта самы чэсны вынік гэтай сустрэчы. Былі моманты і ў Слоніма, і ў Астраўца ў першым тайме, былі і ў другім, і ў нічыю каманды гуляюць паміж сабой. Іван Міцкевіч для вас пракаментаваў гэтую сустрэчу. Дзякуй за тым, што паглядзелі за нашым матчам. Ну і адзначым, што гэта першая нічыя у асабістым супрацьстаянні Слоніма і Астраўца. Усё бывае ў першы раз, но ў нас 1-1. І скажем мы з вами да пабачэння, да новых сустрэч і да сустрэчы на беларускім футболе. Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо паедзем дадому да хаты.